сталі вядомыя некаторыя кадравыя змены ў складзе аб'яднанага пераходнага кабінету. Гэтак выканальніцай абавязкаў прадстаўніцы ў сацыяльнай палітыцы стала Юлія Міцкевіч. Падрабязней у нашым матэрыяле. Грамадская дзеячка, феміністка ды экспертка ў галіне гендернай роўнасці Юлія Міцкевіч змяніла на пасадзе прадстаўніцу ў сацыяльнай палітыцы Вольгу Зазулінскую, якая ачоліла дэмакратычную місію ва ўкраіне. Важна адзначыць, што пакуль Юлія працуе з прыстаўкай выканальніца абавязкаў. Паводле рэгламенту, ейную кандыдатуру яшчэ мусіць афіцыйна разгледзець і зацвердзіць каардынацыйная рада. Сярод галоўных прыярытэтаў Юліі Міцкевіч на новай пасадзе онлайн-паліклініка пад назвай «Раёнка», дзе вымушаныя з'ехаць беларускія медыкі маюць кансультаваць суайчыннікаў унутры краіны. Акрамя гэтага, новая кіраўніца плануе засяродзіцца на распрацоўцы рэформы аховы здароўя, дапамозе беларускім добраахвотнікам ва ўкраіне, пытаннях вызвалення палітвязняў і дапамогі ім, праблемах міграцыі, гендернай роўнасці і супрацьдзеяння харасменту. І ўжо зараз у нашай студыі Юлія Міцкевіч, выканальніца абавязкаў прадстаўніцы у аб'яднаным пераходным кабінеце ў сацыяльнай палітыцы. Вітаем вас. Вітаю вас таксама. Шмат кірункаў была пералічана, якімі плануеце заняцца, а з чаго пачнеце? Пачну з таго, што сёння ўжо зранку я якраз напісала пра тое, што будзе асобны канал камунікацыі з намі, са мной, з маёй камандай, які мы наўпрост зробім, і гэта галоўнае. Як людзі могуць звязацца з вамі? Ці ўжо вядома? Гэта будзе асобны email, і гэта будзе асобны тэлеграм-канал, тэлеграм-аккаунт, у якім можна будзе звязацца. Я, можа, цягам 2-3 дзён аб гэтым абвешчу. Таксама праект «Раёнка» – гэта дапамога, медычная дапамога людзям, якія знаходзяцца ў Беларусі. Перадусім ухіл быў на сваякоў палітвязняў, значыць, лекары, якія выехалі за мяжу, могуць аказаць дапамогу. Ён ужо існаваў, створаны быў вашай папярэдніцай. Вы таксама назвалі гэты праект як прыярытэтны. Што, можа быць, дадаць у гэты праект? Хацелі ці пашырыць яго? Не, гэта дакладна адзін з прыярытэтных, але не адзіны, якім мы будзем займацца. Я вельмі рада, што ён быў анансаваны падчас канферэнцыі «Новай Беларусі». Гэта праект «Раёнка», які дапаможа людзям з Беларусі, асабліва тым, хто жыве ў маленькіх гарадках. Напрыклад, як мае бацькі, я родам з Новаполацку, дарэчы, з невялічкага гарадка, як любіць жартаваць, з адной вуліцы за адным заводам «Нафтан». І там ёсць праблемы пэўныя, як у іншых, яшчэ меншых гарадах. Гэта будзе адным з накірункаў. Але накірункаў шмат болей. Гэта, канешне, мы працягнем працаваць па гендерных пытаннях, правоў жанчын, правоў уразлівых групаў. Я зараз ужо на канферэнцыі нават атрымала як бы запыт ад людзей, якія працуюць, напрыклад, з жанчынамі 45+, з прафесійным вельмі вялікім досведам, але якія вымушаны працаваць недзе ў менш нізкабюджэтных сваіх прафесіях тут, у вымушанай міграцыі і выгнанні. Гэта будзе адным з накірункаў. Я будзем больш працаваць з уразлівымі групамі, з прафсаюзамі, з рабочым рухам, з офісам па правах людзей з інваліднасцю, канешне, правоў ЛГБТК+, шмат працы. Але, калі дазволіце, у нас будуць новыя накірункі працы, якіх не было раней. Я хачу пра гэта падкрэсліць. Мы будзем больш працаваць з пытаннямі бяспекі праз сацыяльна-гуманітарны і гендерны кампанент. І зараз я ўжо размаўляла сёння са сваімі калегамі Вадзімам Кабанчуком з АПК і таксама Вадзімам Маджэйка, і гэта вельмі добра, гэта адзін з тых мужчынаў, які лабуе і адвакатуе пытанні гендернай роўнасці у дэмакратычных сілах, але таксама галоўнае пытанне гэта як бяспека
уплывае на уразлівыя групы, як вайна ўплывае ва ўкраіне і да тых у беларусаў, беларусак, якія там жывуць, і як рэпрэсіі ўплываюць. Таму што мы ведаем, што любы крызіс, любы канфлікт, а вайна гэта галоўны крызіс, рэпрэсія, гэта таксама уразлівы крызіс, робіць уразлівыя групы больш уразлівымі. І вось будзе форум Астрожскі, дзе мы будзем пра гэта распавядаць і як з гэтым можна працаваць. І таксама з маёй каліжанкай Волі Зазулінскай, з якой мы намацавалі ўжо ўсё тое, што працуе зараз, і мы працуем над тым, каб зрабіць першы, і вы першыя журналісты, якія пра гэта пачуюць, першы жаночы палітычны беларуска-украінскі форум, дзе мы будзем разглядаць, як вайна і рэпрэсіі уплываюць на жанчын і на розныя іншыя ўразлівыя групы, і да жанчын з рознымі ўразлівасцямі, таму што мы іх маем, і я таксама як жанчына, праз тыя рэпрэсіі ці вайну, якія мы праходзім ва ўкраіне і Беларусі. І вось гэты беларуска-украінскі напрамак, ён таксама будзе ўзмоцнены, таму што я і Вольга, мы будзем працаваць з гэтым вельмі моцна. І я вельмі рада, што яна будзе ўзначальваць місію дэмакратычных сілаў ва ўкраіне. А ўласна, як вайна і рэпрэсіі ўплываюць на стан жанчын? Яны робяць іх больш уразлівымі, таму што гвалту становіцца больш у розных формах. Напрыклад, мы ведаем, што палітычныя зняволеныя жанчыны, якія былі ў турмах, яны катаваліся не толькі па, ну, як бы так цынічна не гучала, увогуле, але таксама як жанчыны, калі іх адбіралі гігіенічныя сродкі, калі іх катавалі асабліва як жанчын, там змяшчалі ў розныя гэтыя камеры, не камеры, як гэта сказаць, на вуліцы, калі ім паказвалі, што яны вось жанчыны, якія палітычныя, калі там жоўтыя біркі, калі ім не дазвалялі атрымаць лекі, гарманальныя ці таму, што там менапаўза ці гэтак далей. Шмат розных катаванняў, якія прымяняліся. У вайне сексуалізаваны гвалт становіцца больш моцны. Таксама праблема ў тым, што калі мужчыны, ну, напрыклад, не толькі украінскія ваенныя, беларускія добраахвотнікі, вяртаюцца з вайны, у іх ёсць вельмі часта ПТСР і шмат іншых псіхічных расстройстваў, якія патрабуюць дапамогі, да якой яны не звяртаюцца, і яны становяцца агрэсарамі, і жанчыны становяцца ахвярамі гэтага агрэсінгу. І яшчэ адзін момант, пра які мы зараз ведаем, гэта гендерны кампанент гэтай вайны, тое, што вельмі ўразлівымі становяцца жанчыны, якія жонкі з беларускімі пашпартамі украінскіх ваяроў. Таму што ў іх няма вельмі часта магчымасцю атрымаць нейкі ВНЖ ці пашпарт, таму што скончыліся іх пашпарты ці нейкія іншыя чыннікі, і яны становяцца закладнікамі жыцці з гэтымі іх мужчынамі, партнёрамі, супругамі і гэтак далей, і яны становяцца фінансава залежнымі ці эмацыянальна, псіхалагічна залежнымі. Ну, па-першае, канешне, фінансава залежнымі, таму што ў іх няма ніякіх правоў атрымоўваецца, і з гэтым мы таксама працуем. Вайна і рэпрэсіі — гэта заўсёды чыннік яшчэ больш умацавання гэтых праблемаў, і гэта з чым мы сёння працуем і будзем працаваць далей, ну, і як і за ўсімі іншымі ўразлівымі групамі. Таму я прашу зараз выкарыстоўваць гэту магчымасць. У нас будзе наш канал сувязі. Калі ласка, звяртайцеся, мы будзем працаваць. Трэба разумець, што ў нас няма шмат рэсурсаў, у нас няма дзяржавы, у нас няма тых дзяржаўных органаў, якія маюць беларускі рэжым, на жаль. Але ўсё тое, што можа зрабіць я асабіста, мая каманда, мы будзем рабіць. Гэта, як кажуць, for sure.
Вельмі прыемна чуць, што вы плануеце шмат увагі надаваць праблемам жанчын, але таксама можна пачуць сярод беларусаў такое меркаванне, што новая прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы феміністка, а гэта азначае, што магчыма толькі жаночыя пытанні будуць у прыярытэце, іншыя сыдуць на другі план. Што б вы на гэта адказалі? Я б на гэта адказала, што фемінізм гэта пра роўнасць. Гэта пра роўнасць для ўсіх. Так, мы жывем па-іншаму, і па-першаму і ўсё яшчэ у свеце, дзе жанчыны маюць менш правоў, магчымасцяў, выгадаў, умоваў для сваёй самарэалізацыі, таму гэта так. Мы павінны гэты дысбаланс улады і гэты дысбаланс правоў і магчымасцяў выраўніваць. Але падкрэсліваю, гендерная роўнасць гэта пра правы, магчымасці і роўнасць, і справядлівасць сацыяльную для ўсіх. Мужчыны таксама маюць праблему. Але я хочу падкрэсліць, што і гэта вельмі добра разумець і вельмі важна разумець, патрыархат і дыктатура, як крайняя форма патрыархата, яна заўсёды засноўваецца на тым, каб мець уладу і нейкія правы для вельмі вузкай групы людзей. І правы мужчынаў парушаюць не жанчыны. Правы мужчынаў парушаюць патрыархальныя нормы, устаноўкі і чаканні ад іх, таксама як правы жанчыну. Таму нам разам трэба з гэтым змагацца. Гендерная роўнасць гэта выгодна, камфортна і добра для ўсіх. Таму я, як феміністка, не буду праблемай ні для якіх мужчын, толькі для тых, хто хоча захаваць гэтыя правы толькі для сябе, а не для іншых. Але я заўсёды пра розныя сацыяльныя групы, таму што і мужчыны, і жанчыны маюць розныя уразлівасці у выглядзе, як я, напрыклад. У меня ёсць розныя болі, я жанчына 45+, якая жыве ва ўгнанні, якая не мае сталы працы, якая мае розныя псіхалагічныя і псіхічныя расстройствы, якая мае розныя захворванні, дыягназы і гэтак далей. Я ўсё гэта разумею, як і іншыя жанчыны, як і іншыя мужчыны, якія жывуць. Таму, напрыклад, наша прадстаўніцтва, я асабіста доўгі час працую з офісам па правах людзей з інваліднасці, Сергеем Дроздоўскім, гэта вельмі добры мой сябра і калега, я гэта ўсё разумею. Я працую з маці, якія маюць дзяцей. У меня няма дзяцей, але я ведаю пра праблемы маці сола, якія маюць дзяцей і гэтак далей. Уласна, давайте крышачку на гэта таксама звернем увагу, бо ўжо былая прадстаўніца па сацыяльнай палітыцы Ольга Зазулінская у эфіры нядзельнай студыі Белсат распавяла, што не атрымалася падчас яе кадэнцыі на гэтай пасадзе. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Давайте. Не атрымалася адчыніць сацыяльны фонд падтрымкі. Не атрымалася таму, што няма грошай. Для нашых пенсіянераў маеце на ўвазе? Гэта для ўсіх вразлівых групаў. У нас, акрамя пенсіянераў, ёсць людзі з інваліднасцю, ёсць адзінокія маці з дзецьмі, ёсць сола-папы, таксама, якія выхоўваюць дзетак самі, ёсць жанчыны ва ўразлівым становішчы, гэта ахвяры дамашняга гвалту. І шмат беларусаў, якім трэба дапамога. Шмат, але пакуль што няма такога інструмента. Ну, вы сапраўды, і ў выгнанні шмат пенсіянераў, якія не могуць атрымліваць пенсіі, і адзінокія маці, адзінокія бацькі. Ці можа ёсць у вас нейкае разуменне, як гэтую праблему можна на практыцы вырашыць? Я не буду абяцаць, таму што я такі чалавек, калі я абяцаю, я раблю, і я ўвогуле такая суперадказная. Але Ольга дакладна вельмі правільна сказала, што гэты інструмент у нас існуе, у нас ёсць канцэпт-ноут гэтага сацыяльнага фонда, які мы прасоўваем. І я ў гэтым плане думаю толькі пра тое, што я той чалавек, у якой шмат міжнародных кантактаў. Я вельмі добра сыходжуся з людзьмі і маю добрыя кантакты з міжнароднымі партнёрамі, з донарскімі арганізацыямі, з якімі працую шмат год, не толькі ў гэтай пазіцыі, не толькі ў кабінеце, але нашмат раней, калі я яшчэ была у фемінісцкай арганізацыі, у грамадзянскім сектары, у палітычным руху і гэтак далей. І я спадзяюся, што гэтыя мае кантакты, яны змогуць на гэта паўплываць. Таму што я дакладна тая, хто
ну, мае такую суперздольнасць упэўніваць людзей, што гэта патрэбна, асабліва міжнародных партнёраў.